Упершыню за 30 гадоў свайго кіравання Лукашенко прызнаў, што ён стаміўся фізічна. Июль месяц всегда тяжелые времена для президента. Я это говорю для того, что трудные такие дни. Дасюль было шмат разоў, калі ён казаў, што псіхалагічна стаміўся, што цяжкая справа, што ўвесь час трэба быць на варце, мабілізаваным. Таму стаміўся, але цяпер ён не можа сысці, бо народ патрабуе, каб ён застаўся. Чым тлумачыцца вось гэтая ягоная заява ў Александрыі пра фізічнае стамленне? Я думаю, гэта спроба неяк нейтралізаваць, змікшыраваць тое паведамленне тэлеканала «Дождь» пра тое, што яму стала дрэнна падчас саміту ШАС у Астане. І трэба было неяк усё гэта патлумачыць. Вечером в среду, 3 июля, Лукашенко прилетел в Астану. Он сам сошел по самолетному трапу, хоть и выглядел не вполне здоровым. Но по нашим данным, через 1,5–2 часа его состояние стало резко ухудшаться на глазах у участников саммита. Ну і другая прычына – гэта тое, як мне падаецца, што ён хацеў бы паглядзець на рэакцыю свайго атачэння і хацеў бы пачуць некія заклікі да таго, каб ён застаўся. Таму што зусім нядаўна Наталья Эйсман, прэс-сакратарка Лукашэнкі, у сваім тэлеінтэрв'ю якраз узгадала пра тое, што мы будзем усе яго прасіць, каб ён застаўся. Ну вось, цяпер Лукашенко, можа, хацеў бы паглядзець. Будуць прасіць, не будуць. Ну, але, паглядзеўшы гэты каментар, гэты сюжэт, мне адразу падумалася, што нешта падобнае я ўжо апошні раз бачыў. Можа, гэта нагадвае гісторыю з прэзідэнтам США Байденам, у якога таксама праблемы са здароўем па меры набліжэння да прэзідэнцкіх выбараў. Ну, але сітуацыя цікавая і незвычайная для беларускай палітычнай сістэмы. Апошнім часам з'явілася даволі шмат падзей, звязаных з беларуска-кітайскімі адносінамі. Лукашенко сустракаўся з кіраўніком Кітая Сі Цзіньпінам на саміце ШАС. Міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў свой першы замежны візіт здзейсніў менавіта ў Кітай, калі не лічыць ягоную паездку на саміт ШАС у Астане. Цяпер праводзяцца сумесныя беларуска-кітайскія вучэнні, антытэрарыстычныя на палігоне Берасцейскі на мяжы з Украінай і Польшчай. Гэта такі кейс, які вызваў даволі вялікую цікавасць, напружанне ў краіне, у суседніх краінах. І асабліва гэта цікава, што гэта адбываецца на тле абвастрэння беларуска-польскага канфлікту. Польшча вось цяпер прыняла рашэнне абцяжарыць пераход грузаў на адным з апошніх памежных пераходаў. І, дарэчы, гаворка ідзе найперш пра кітайскія грузы. Тут увогуле можна казаць пра тое, што беларуска-кітайскія адносіны гэта не раўнапраўныя адносіны. Беларусь хацела б бачыць Кітай у выглядзе нейкага балансіру адносін Беларусі з Расіяй. Беларускаму кіраўніцтву некамфортна залежнасць ад Расіі, якая ўвесь час павялічваецца. І таму афіцыйны Менск хацеў бы, каб Кітай таксама быў некім цэнтрам сілы, які б ураўнаважваў, магчыма, расійскі ўплыў. І менавіта ў такой ролі афіцыйны Менскі бачыць Кітай у сваёй замежнай палітыцы. Час ад часу Кітай сапраўды спрабуе гуляць такую ролю, але паўнавартасна выканаць такую ролю, такую функцыю Кітай не можа па шмат якіх прычынах. Найперш таму, што залежнасць Беларусі ад Расіі настолькі вялікая, што ўраўнаважыць яе
адносінамі з некай іншай дзяржавай сёння наўрад ці магчыма. Тым больш, што Кітай не гатовы браць на сябе такі аб'ём субсідзіравання беларускай эканомікі, якую бярэ на сябе Расія. Кітай з усімі партнёрамі праводзіць сябе дастаткова прагматычна. Кітай не можа замяніць Расію ў плане забеспячэння Беларусі энергарэсурсамі. Кітай не можа прыйсці на рэальную ваенна-палітычную дапамогу Беларусі ў выпадку, калі б Беларусь пагражала нейкая пагроза суверэнітэту, ну хаця б па выніках геаграфічных. Кітай вельмі далёка ад Беларусі. Ну і ввогуле Кітай стараецца не уступаць у некія канфлікты, якія далёка ад яго, не ўмешвацца ў гэтыя канфлікты. Гэта даўняя замежна-палітычная лінія Кітая, і тут дастаткова хаця б паглядзець да настаўлення Кітая да вайны Расіі супраць Украіны. Таму пэўны балансір для Беларусі можа ёсць, але ён невялікі і не выратуе ў некі крытычны момант.